Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы по-ранейшаму абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, нарэшце да самай скандальнай тэмы апошніх дзён, і абмяркоўваць яе мы будзем з маімі гасцямі. Рэдактарка выдання «План Б», былая палітзняволеная Вольга Лойка. Прывітанне, Вольга. Добрый день. І экс-спікер Координацыйнай рады, дэлегат фракцыі Беларусы у Координацыйнай радзе трэцяга склікання, политолог, методолог и, ну, скажем так, самый скандальный политик сегодняшнего дня, як минимум, Андрей Егоров. Привитание, Андрей. Добрый день. Андрей, я пачну, видать, одразу с комментара, які нам дослали. Яшчэ не пачаўся стрым, а ўжо глядачка под ником Анне Роксал пишет: раз Егоров хочет признать легитимность Лукашенко, так пусть признает также, что Лукашенко имеет полное право избивать, насиловать и убивать белорусов в тюрьмах, и что оппозиции надо покорно согнуться. Этот Егоров доказал, что он всегда работал на преступного Лукашенко. Ну вот я до того, что твои словы подчас выступу на конференции «Новая Беларусь» были чамусьці перасказаныя, агучаныя, успрынятыя значнай колькасцю беларусаў, як Егоров прапануе легітымізаваць ці вярнуць легітымнасць Лукашенко. Так яно насамрэч, вот что ты укладываў у свае словы? Не, гэта не так. Я не кажу про тое, што нам трэба адмовіцца ад таго, што было ў 2020 годзе, сказаць, што ён сапраўды выйграў выбары, з'яўляецца легітымным прэзідэнтам. Гаворка ідзе не пра гэта. Гаворка ідзе пра тое, што калі міжнародная супольнасць высоўвае пэўныя умовы і кажа там пра вызваленне палітычных вязняў і кантактуе з рэжымам, з гэтым, не ведаю, тэлефануе там ім, там, альбо кажа, што мы можам вярнуць амбасадараў, альбо гэта тычыцца, ну, ніякіх, магчыма, нават незначных санкцыяў, то ў гэтай сітуацыі, ну, трэба дазволіць ім гэта рабіць, таму што там чалавечыя жыцці, яны значна больш важныя, але мы трэба ў гэтай сітуацыі разумець, што часткова такія кантакты, ну, як бы прызнаюць дэ-факта тую сітуацыю, якая склалася у Беларусі. І ў гэтым сэнсе, ну, падвышаюць пэўную суб'ектнасць гэтага рэжыму. Вось пра гэта ідзе гаворка, таму там узнікае вось гэтая частковая легітымнасць, але пра прызнанне гэтага рэжыму цалкам ніхто не кажа. Ольга, вы прысутнічалі на канферэнцыі, і вось вы сядзіце ў зале, і выступае Андрей. Вот просто вот ваша рэакцыя, вот калі вы пачулі яго словы, як вы гэта пачулі, як журналіст, як чалавек, як палітвязень былы? Вот вокруг меня сидело много людей, зал был полон, и вот прям из нескольких точек такое: ну, наконец-то. Ну, наконец-то кто-то сказал то, что активно обсуждалось на многих площадках, и с другой стороны обсуждалось. Часть послов уже в Беларуси. Часть послов это не Егоров предлагает, а давайте уговорим послов. Дело в том, что это их, в общем-то, намерение, интерес, они обсуждают этот вопрос, их инициатива. Я боюсь, что никто из нас не может заставить, уговорить послов вернуться в Беларусь, сказать: вы знаете, тут вот Егоров очень хочет легитимность Лукашенко признать, а давайте мы сделаем. Это не работает, это от них инициатива. И мы пытаемся эту инициативу использовать, чтобы спасти наших людей. Это не то, что... Да. И опять, да, вот мне нравятся такие комментарии. Всем очень хочется обсуждать Егорова, а не ситуацию, да? Какой он нехороший. А идея была, она обсуждалась, и спасибо Андрею за то, что он ее публично озвучил. Потому что понятно, что волна хейта будет. Но пока те стратегии, которые были до, не работали. Возможно, это хороший момент придумать новую стратегию. Андрей, але ўсё ж таки, что дало подставы, что стало триггером, скажем так, каб вот агучыць менавіта гэта? Это нейкія размовы, нейкія падзеі, там, что?
Ну, апошнія сітуацыі звязаныя з абменамі палітычных зняволеных. То бок і Украіна, якая абмяняла частку беларускіх палітычных зняволеных, і зараз эта сітуацыя з абменам расіянаў, амерыканцаў там і немцам, дзе Беларусь фактычна ускокнула там у гэты вагон абмена з Рыка Крыгерам, спачатку выносячы смяротны прысуд, а потым праз 2 дні там мілуючы. Гэта, ну, відавочна показвае, што гэты рэжым шукае пэўныя мажлівасці, ну, вот, быць, скажем, у парадку палітычнага дня, да, гэтых працэсах, якія сёння адбываюцца. І пры гэтым, ну, відавочна, што папярэдняя стратэгія дэмакратычных сілаў, яна хутчэй прадэманстравала сваю неэфектыўнасць, і тое, што мы, ну, там, вельмі жорстка настаивалі, там, толькі вось нашыя умовы, там, ні міліметру не здадзім, яно прывяло не до того, что наши патрабаванні стали выконвацца, а до того, что просто дэмакратычныя сілы былі выбрашаныя з парадку дня, как бы, і рэальных палітычных працэсаў. І таму гэта, ну, нагода просто вельмі ясна агучыць, што нам трэба змяняць нашыя падыходы і змяняць нашу стратэгію і ўвогуле глядзець на сітуацыю, ну, рэалістычна, прызнаваць такой, як яна ёсць, як бы непрыемна гэта не было. Да, Дмитрий, на самом деле после этого обмена многие родственники озвучили то, о чем думали последнее время, но старались держаться, надеялись на что-то. Здесь, ну, просто это эмоциональный взрыв, это запрос, который прям прозвучал очень активно, в том числе от людей, которые раньше говорили, что нет, мы считаем, что надо вот выходить только всем, только после победы. Сейчас ситуация меняется. У многих людей, кто сидел спокойно и был уверен, что досидит до конца, во-первых, сильно портится здоровье и от этого сдают нервы, а во-вторых, становится понятно, что понятия «до конца» в Беларуси нет. По сроку многие известные люди рискуют не выйти. Это не тот случай, когда мы точно знаем, сколько надо этому человеку потерпеть. Да? Люди не выходят, 411 статья используется активно, и против людей известных с именем она используется еще более активно. Поэтому, естественно, у родственников есть запрос. Вот были выпущены люди 3 числа, сейчас ожидается еще группа людей. Все надеются попасть в их число, и игнорировать их запрос, ну, тоже было бы, наверное, странно и некрасиво. С аднаго боку згодна, з другого боку, вось Андрей, хоць ён і в апозіцыі зараз там знаходзіцца, але ён все адно адтуль з гэтых структур. Вот мне цікава вот ваша, Ольга, меркаванне як чалавека ўсё ж таки, які не завязаны вот палітычныя усе, так бы мовіць, дзеянні. Все ж таки, вот Андрей кажа, стратэгія дэмсілаў не спрацавала, нам трэба мяняць. З другого боку, вы кажаце, вось амбасадары, калі яны прымуць рашэнне, калі яны прымуць дзейнічаць так, а вот так, яны зробяць гэта. А пры чым тут дэмсілы тады ўвогуле? Демсилы фактически формируют общий запрос, да, чего мы хотим. Понятно, что рычаги влияния могут быть очень разные. Да? Допустим, в обмене последнем, насколько известно, очень не последнюю роль, если не первую, сыграли мама Гершковича и жена Кармурзы. Да? Это не то, чтобы он гражданин США, журналист Wall Street Journal, и Байден такой, ой, так его же надо спасать. Это конкретные люди, родственники, которые формулировали этот запрос, и с этим запросом очень активно ходили ко всем акторам. Да? Ну, странно было бы, если бы, допустим, при этом Конгресс США имел какую-то другую позицию и убеждал всех, что не надо ходить, не надо это делать, и с людоедом Путиным нельзя ни на что меняться. Да? То есть, фактически, да, это общий запрос, который нужен, что нам нужны наши люди. Да? Мы не против этого. Ну, было бы странно, если бы, допустим, вся Украина возмущалась, что как можно обменивать защитников Азовстали. Они должны были вообще умереть с оружием в руках, а не вот это вот все. Сдались в плен, обмены, какие-то там договорники. Да? Был общий запрос на то, что Украине нужны живые украинцы, живые герои, мы их ждем, мы делаем все возможное, чтобы их спасти. То есть, фактически, мы же не ждем, и там родственники не ждут, они работают там по своим трекам, они находят какие-то возможности, пытаются на что-то повлиять. Они не ждут, что придет кто-то, возьмет за руку и выведет. Но вот этот общий запрос и общее отношение, потому что когда люди выходят из тюрьмы, а родственники подвергаются не то чтобы хейту, но такому легкому скепсису. А что это он вышел? Да? Вот все сидят, а он вышел.
Ну, то есть какие-то такие вещи очень такие эмоциональные, а люди в том состоянии, когда они уже протерпели несколько лет, они уже использовали все ресурсы семьи, родственников, все, что могли, и они несколько возмущаются, почему нету вот этого запроса, почему нету этого нормального отношения. На самом деле заключенные есть очень разные. Да? Я бы вот тем, кто остались небольшие сроки, к кому сейчас активно ходят в колонии, я бы прямо от имени всех земсил сказала, что, ребят, выходите, по помиловкам отпускают, выходите, мы вас ждем, вы нам нужны, мы не можем вам помочь, если у вас есть какая-то возможность. Ну, поверьте, то, что там женщина, которая осталась отсидеть полгода, напишет на помилование, это вообще ни на что не влияет в глобальном смысле. Это радость для ее семьи, для дома, для соседей, для близких. И все. Это больше не значит ничего. Не надо дилеммы создавать там, где ее нет. Понятно, что это обычный человек, который там попал за лайк, за донат. Вот. Мы не можем для нее сделать ничего, пусть она выходит. Да? То есть вообще убрать это из дискуссии. В чем тут дилемма, в чем тут какая-то... Что она такого делает? Ну, здаецца ж, і было агучана, калі ёсць, калі гэта не перашкаджае вашим нейкім прынцыпам, пішыце, выходзьце як толькі можете. Але вось вярнуся да ізноў-таки, я не ведаю, ці хто-нибудь ёсць, каб хадзіў вот як за, скажем, того ж самого Кара-Мурзу, там яго там свае паплечнікі, там сваякі, за Юрася Зеньковича, які мае амерыканскі пашпарт, я не ведаю, але за Марыю Калеснікаву, якая ганаровая грамадзянка Штутгарта, Хоміч хадзіла. І чамусьці там паслухали, а тут не. Вот мы не кажам про дэмсілы, вот про агульнае, там таксама нема вот нейкіх там агульных дэмсілаў, хадзілі асобныя людзі, сваякі і дамагліся. А тут таксама, ну вот калі браць канкрэтны выпадак, ходзяць і чамусьці не. А чаму мы не кажам у гэтым сітуацыі про дэмсілы? Потому что дэмсілы это тое, да чаго захад прыслухоўваецца. То бок, нельга ігнараваць статус Святланы Ціхановскай там і беларускіх дэмакратычных сіл. Ну і калі паглядзець, як расіяне глядзяць там, на беларусаў, то яны зайздросцяць таму статусу, які маюць там беларускія дэмакратычныя сілы і іхняму ўплыву, да, іхнім кантактам, узроўню гэтых кантактаў і так далей. І пазіцыя дэмакратычных сілаў мае значэнне. І адна справа, калі мы кажам ніякіх кантактаў, как бы ніякіх амбасадараў у Беларусі, толькі санкцыі, толькі ціск, толькі выкананне патрабаванняў пра там справядлівыя выбары і як мага хутчэй, толькі дыялог на наших умовах, толькі калі ўсе палітычныя зняволеныя выйдуць. Вось паўтарэнне ўсіх гэтай рыторыкі пасля 20-го году, гэта, канешне, ўплывае на пазіцыю МЗСаў, урадаў, там кіраўнікоў краінаў. Мы трэба прызнаць, што дыпламатычны ўплыў у дэмакратычных сіл беларускіх ёсць. То есть фактически получается, что не остается поля для маневра у тех же родственников. Вообще нечего предложить в том плане, что, как можно что-то там предложить за Марию, если вот сказали вам четко и понятно, что, допустим, демсилы никогда не согласятся вот на это. Да? И на самом деле надо понимать, что заключенных освобождают не по одному треку. Сейчас идет несколько треков по разным людям, в том числе по гражданам США, которые сидят все еще в России, в том числе по российским оппозиционерам, я так понимаю, что по Беркович и по Петричук там другой трек, по Почобуту другой трек. То есть они идут и заканчиваться могут в разное время. Это не всегда понятно, что пройдет быстрее, у кого получится. Да, но общая поддержка на то, что это надо, очень бы не помешала. Я не слышала, чтобы в России хоть кто-то ставил под сомнение, что там доставать или не доставать Навального, допустим. Это прям как-то даже, наверное, непривычно было бы обсуждать. Мистер Беларусян піша: Еўразвяз сам вырашыць, прызнаваць яму Лукашэнку ці не. Захочуць прызнаць, прызнаюць, і нічога дэмрух з гэтым не зробіць. Але мне здаецца, што больш з Лукашэнкам на захадзе ніхто гаварыць сур'ёзна не будзе. Гары Дэвідсон: у гасцёў кульгае логіка. Яны спіхваюць, што ініцыятыва аб легітымізацыі ідзе ад захаду. Дык а што захаду? Баляць нашыя беларускія палідзняволеныя, хто павінен быць ініцыятарам. Вот ўсё ж таки сапраўды у дадзенай сітуацыі, то есть
вы кажаце про тое, что дэмсілам, як это сказаў Дракахруст, лепей не блытацца под ногами у Еўразвяза, там у дыпламатаў, калі яны вырашаць нешта зрабіць у гэтым накірунку, там вернуцца праз нейкія умовы там ці яшчэ што. Ну, можа, это даволі жорсткае выказванне спадара Юра. Я гляджу на гэта так, што ну, как бы не трэба быць упёртымі ў свае невыканальныя патрабаванні, якія мы высоўваем. Не трэба паўсюль як бы, пра іх крычаць, трэба знізіць узровень гэтай непрымірымай рыторыкі. Калі мы можам атрымаць, ну, здаўшы нейкі там міліметр сваіх пазіцыяў і атрымаць ад Лукашенка саступкі там на 2 міліметра, якія выгодныя нам, ну дык трэба гэта рабіць. І калі Захад у гэтым сэнсе зараз ёсць тым, з кім гэты рэжым гатовы размаўляць, да, а сам гэты Захад гатовы размаўляць з намі, то гэта тая сітуацыя, дзе ў нас ёсць там частковы ўплыў. І чаму б ёй не скарыстацца. Але у рэшце рэшт нам трэба прызнаваць, ну, што крызіс стратэгічны ёсць у саміх дэмакратычных сілаў, у нас, ну, как бы амаль няма суб'ектнасці. І падвышэнне суб'ектнасці гэта ў тым ліку, ну, как бы такая сітуацыя, калі мы адэкватныя тым працэсам, якія адбываюцца, да? Калі мы удзельнічаем хоць апасродкавана там у рэальных палітычных працэсах з рэальнымі вынікамі. Абсолютно. И часть этих процессов, да, это еще и война в Украине, потому что 2 года у нас все держалось на том, что сейчас ВСУ победят, и после этого зачем эта суета, пока ваша дурацкая, сейчас ВСУ побеждают, и мы все получаем, что ожидали, гораздо быстрее, легче. Но сейчас понятно, что той победы, которую ожидали, с большой вероятностью не будет. И это понимает Запад. И Запад, все ограничения, которые введены Западом, они, в общем-то, говорят о том, что эта ситуация их устраивает. Вот та ситуация в Украине, да? В конце концов, если бы был консенсус, что надо немедленно разбомбить Путина, ну, наверное, и оружие иное бы получала Украина, и возможность распоряжаться им по собственному усмотрению, и многое другое. Да? Но этого нет, этого не будет. Той победы, которую вы хотели в 2020-м, а потом после начала войны в Украине, ее не получается. И получается, что если Запад организует какой-то договорняк между Москвой и Украиной, а Беларусь останется со своими непримиримыми позициями 2020 года, это будет довольно странная конструкция. Я не очень понимаю, на что мы можем рассчитывать в этом плане. Андрей, все ж таки вот мяне троху здзіўляе как бы такое вот, что павінны дэмсілы змяніць рыторыку, змяніць падыходы, і вот Захад тады паслухае, слухай, ну Захад прымае нейкія санкцыі, якія б'юць па шараговых беларусаў, потым дэмсілы бегаюць, кажуць, што ай-яй-яй-яй, можа трэба неяк вот адвярнуць, бо беларусы не равно Лукашенко, давайте зменім. Нам кажуць, нацыянальны інтарэс, нічого, і не чуюць, а тут дык яны чуюць. Ну, я б таксама глядзеў на гэтую сітуацыю зноў-такі крытычна, таму што некаторыя рэчы кшталту сінхранізацыі беларускіх санкцыяў з расійскімі санкцыямі падымалі не еўрапейцы. Это падымалі там дэмакратычныя сілы Беларусі. І, ну, не гледзячы на, ну, з мае пункту гледжання абсурднасць гэтай рыторыкі, урэшце гэта было прынята на ўзбраенне краінамі-сябрамі Еўрапейскага Саюзу, якія пачалі рухаць гэтае пытанне. І потым, калі санкцыі уводзяцца, і ў іх ёсць, ну, скажем, выняткі спецыяльна зробленыя для Беларусі, то краіны-сябры, які настойвалі для іх удзення, не звяртаюць увагі на наяўнасць гэтых выняткаў. То бок, ну, как бы мы самі стымулявалі абмежаванні для там беларускіх грамадзянаў. Нягледзячы на тое, што, канешне, там рыторыка там вытрымлівалася, і нават пэўныя там механізмы былі закладзены ў структуры імплементацыі санкцыяў. Але, ну, як бы, мне падаецца, што это, ну, відавочна памылка дэмакратычных сілаў, звязаная менавіта з гэтым падыходам да санкцыяў. Вожык Патрыёт піша: Вольга днямі пісала пра сцэнар з вызваленнем Ціханаўскага. А вось што будзе, калі Ціханаўская, як жонка палітвязня, пачне карыстацца падыходам любой цаной? Ну, это вопрос ее приоритетов и личных ценностей. На самом деле, ну, здесь нет ответа правильного, неправильного. Каждый человек имеет право сказать: я человек, мне нужен там мой муж, жена и так далее. Я не хочу оставаться
в том статусе, в котором я есть, просто, ну, потому что так сложились мои личные обстоятельства. Я уважаю такое право. Ну, просто это было в порядке так, не то что шутки, но на самом деле это был бы такой ход Лукашенко, если ему интересно реально, что происходит в Демсилах с лидерством и так далее, да. Это был достаточно бы неожиданный ход. Тихановский или Колесникова, допустим, и посмотреть, что будет с лидерством и вообще. Вот цікава было б, вот, і як бы тады вот адрэагавалі. Ну, можа быть, Тихановская сказала б тады, что я заўсёды была, вот как бы пакуль там Сергей не выйдзе, а вот как бы Пал Палыч отреагировал бы на это вообще. Ну, Дмитрий, как человек достал своего человека и не достал всех остальных, ей бы пришлось, не знаю, что сделать. Ну, в общем, это было бы такой психологический эксперимент. Может, я хочу подсказать Лукашенко нетривиальную идею, ну и заодно, чтобы вышли те, кому выйти будет обычным треком сложно. Досидеть и выйти. Может быть, все ж таки у такие асабістыя прычыны, подставы не дазваляюць Лукашенку вызваліць менавіта гэтых людзей, ці такі, як бы, тут інстинкты палітычнага звера, як кажуць. Ну, я не думаю, что лично ему это чем-то угрожало. Здесь есть люди, которым, наверное, их лидерству бы это угрожало. Но я не верю, что это как-то Лукашенко... Ну, хорошо, вышел Кара-Мурза, да, и что Путину от этого, простите, ничего. Абсолютно. Ну, может, все ж таки как бы розныя ўзроўні і стаўленне да пагрозы. Вот Навальнага баяўся, яго забілі. А Кара-Мурза, ну... Я думаю, что даже не боялся. Это личная ненависть такая вот... Просто какие-то личные чувства. Тут, наверное, они есть, возможно, как раз к Сергею. Мне падаецца зноў-такі, што ну, мы тэарэтызуем это трошки, ну так, вот, у рэжыме фантазіяў. Бо фактычна, як бы, сітуацыя ў краіне кантралюецца гэтым рэжымам, і ну, зараз вызваленне нават усіх палітычных вязняў, уключна там з Бабарыкам і Калеснікавай, ніяк не паўплывае на стабільнасць гэтага рэжыму, ну, па сутнасці, як бы, у рэальнасці. Пры гэтым гэтага адчування ўпэўненасці відавочна, як бы, у рэжыму няма, таму што яны працягваюць вось гэтую рэпрэсіўную палітыку і палітыку запужвання. І для іх усе гэтыя там вот вызваленні ўсіх адразу, там гэта будзе нібыта тое, што яны перагортваюць, ну, то есть аддаюць, ну, вот гэтую сітуацыю і згаджаюцца на ўмовы там дэмакратычных сілаў. І для іх вось гэта, ну, саступка для іх выглядае як тое, што мы санкцыянуем тое самае, што было ў 2020 годзе для грамадства, да. І таму вот тут у іх такая дылема ёсць адносна там вызвалення там усіх людзей, там уключна з там усімі палітычна. Хаця ў рэальнасці зноў-такі яны утрымаюць сітуацыю. Это могло бы быть реально сильным ходом, да? Вот я Лукашенко, да, я отпускаю всех и назначаю преемника того, кого условно примет Беларусь. Ну, допустим, там Крутого Дмитрия Николаевича, да? И что происходит? Происходят выборы, вполне честные, допустим, да, ну, понятно, что там Бабарика, все уехали, да? Ну, все-таки. Да можно не з'язджаць, яны ўсе маюць крымінальны артыкул. Абсолютно. И более того, в принципе, Дмитрий Николаевич вроде бы ок. Ну, как бы, ну, вот в условиях или Лукашенко и продолжения репрессий, или Крутой, я думаю, что многие белорусы скажут, ну, норм. Ну, как бы, ну, не идеально там, ну, выборы такие, может быть, там не хватает мне альтернативы, я бы хотел там проголосовать, допустим, там за кого-то другого. Но в целом, по сравнению с той ситуацией, когда людей сажают, когда репрессии, когда вот это все... Ну, відавочна, з рацыянальнага пункту гледжання, ну, ўсё выглядае так, як вы кажаце, што, ну, умоўная адліга ў Беларусі, яна значна больш выгодная усім у Беларусі, уключна там з лукашэнкаўскімі элітамі. Але мы маем справу з Лукашэнкам персанальна, ну, і, магчыма, некаторымі людзьмі там вакол яго, дзе, як бы, людзі, ну, проста апантанныя, таму гэтыя ўлады, і для іх это, ну, асноўныя там матывы, там, жыцця, там, інтарэсаў. Таму вот, і мы гэта ведаем просто годами. Это не просто там психологичная констатация. Абсолютно. Но это не о том, что ситуация какая-то прям тупик, неразрешимая и так далее. Он может быть вот достаточно просто вырулен. Але сёння мы маем тое, што маем. Я маю на ўвазе, што нават калі прыгадаць вось гэтае вызваленне 18 чалавек, то фактычна ў дзень вызвалення
проходзілі паралельна суды, дзе новых людзей судзілі і садзілі. І аргумент праціўнікаў вось такого падыхода, што які вот, ну добра, конечно, людям добра, што тыя выйшлі з гэтага жаху для гэтых канкрэтных людзей і іх сваякоў, але новыя пайшлі, то есть нічога сістэмна не змяняецца. Слушайте, ну это из серии «Зачем нам лечить старых, новые все равно заболеют». Ну, во-первых, это люди, каждый из них отдельная личность, да, мы не можем сказать, что тут продолжают заболевать, поэтому, ну, нафиг, переболеем все, а там разберемся, да. Мы занимаемся конкретными людьми. Более того, у нас нет других лидеров, у нас Колесникова, она одна такая, да, и Бабарика тоже один, и если бы не он, ничего бы в 2020 году не было с большой вероятностью. Плюс сейчас люди все-таки знают о рисках и могут больше внимания уделить своей безопасности. Тогда фактически люди получили выстрел в голову. Да? Если бы Лосик сейчас знал, что происходит, он, наверное, не сидел бы в Беларуси и не ждал. Собственно, он ничего не ждал. Это был еще июнь, он еще не успел вообще понять, что что-то прям такое жесткое происходит. Да? Он сразу получил контрольный выстрел. И не заниматься им сейчас, потому что кого-то снова взяли там за лайк, за донат, ну... Многие люди уже, кто уехал, кто почистил все свои там переписки, лайки и так далее. Вот. Кто-то надеется, что срок будет небольшой, что он не досидит и так далее. Ну, речь о лидерах, которых у нас нет в двойном там, количестве каких-то запасных экземплярах. Андрей, я вернуся до пачатку нашай размовы, і ўсё ж таки мне вот гэтая тэма цікава. Ад цябе прагучалі словы про тое, што ну вот да прыкладу амбасадары краін Еўразвязу будуць прыняты рашэнні вяртацца. Вольга таксама не один раз і сёння і вот папярэдняя казала про вяртанне амбасадараў. Гэта ўсё ж таки тэарэтычныя развагі. Ці ёсць прыкметы, ну ці нават інсайды таго, што нешта такого кшталту рыхтуецца. Працяг тады адразу. Гэта сведчанне таго, што в прынцыпе захад саспеў да таго, каб, умоўна кажучы, перагарнуць старонку? Ось, я уже губляюся з гэтай тэрміналогіяй, калі людзі кажуць пра перагарнуць старонку. Што такое перагарнуць старонку? Ці гатовы захад прызнаць легітымнасць Лукашэнка ў сэнсе таго, што ён выйграў выбары і з'яўляецца легітымным прэзідэнтам? Не. Таму што яны абапіраюцца на пэўныя там працэдуры, механізм. Ці гатовыя яны зняць санкцыі? Там, ну, не гатовыя, да? Ну, перагарнуць старонку да ўзроўня 19-го года. Хаця калі не прызнавалі, але ўсе амбасадары былі. Не гатовыя. Тут шмат фактараў звязаных і з самім і з санкцыямі, якія ўведзеныя за парушэнне правоў чалавека, якія ёсць, і санкцыямі за парушэнне міжнароднай бяспекі, міграцыйны крызіс не вырашаны, і Беларусь удзельнічае ў падтрымцы Расіі ў вайне, там і гэтак далей. Таму ну как бы ні пра якое перагортванне старонкі тут гаворка не ідзе. Але тое, што захад гатовы быў бы значна больш там камунікаваць там з гэтым рэжымам і спрабаваць выбудоўваць пэўныя там крокі, якія дазваляюць вызваляць людзей альбо паляпшаць агульную сітуацыю як бы ў Беларусі, это ну, такія жаданні заўсёды ёсць, як бы такія галасы, ну скажем так, растуць унутры краінаў Еўразвязу і сярод там супольнасці МЗС, амбасадараў, які ёсць. То бок не тое там, каб ёсць там вырашаная сітуацыя, што да, это зараз там будзе адбывацца, але тое, што там такія настроі ёсць і былі, ну тэлефанаваў же там Барэль, Меркель, там Лукашенко, яны заўсёды былі. Але ці ўсё ж таки гарантыя таго, што ну вот рэжым зараз у такой сітуацыі, ён стаў у позу, ну з'ехалі з кацерцю дорожка. И без вас тут как бы нам, режиму, нормально. А зараз амбассадоры кажут, ну вот мы там типа готовы вернуться на умовах. Он говорит, хочешь, вертайся. Какие умовы? Ну, это ж не такая размова ідзе. Ну, просто вот вы гіпатэтычную размову как бы провели, а вы увидите себе размову, как бы, якая адбываецца з Украінай і, как бы, і Беларусі пры абмене как бы, палітычных зняволеных. Да? Там же не прыходзяць, як бы украінцы скажуць, ну так, это наши палітычныя зняволеныя, вы увогуле Украіна не маеце ніякіх падставаў казаць нам, каго вызваляць, каго не вызваляць. Яны ж публічна так і казалі, да? Але хопана, как бы и обмен отбылся. Так еще и сняли арест с имущества Беларуснефти, заметьте. А мы
соагрессоры, на минуточку. Дим, еще надо сказать, что вот как раз этот шаг, если кто-то из послов возвращается, это, в общем-то, ну, конечно, это частично на пользу режиму, но это еще и на пользу простым белорусам. От визового вопроса, который завис, и в том числе потому, что реально физических возможностей нет выдавать больше виз, их не выдают. И много есть проектов, которые финансировали посольства, которые с Лукашенко не связаны, да, допустим, там, по домашнему насилию. Проблема ухудшается, ситуация ухудшается, это обычные белорусы, это не связано с Лукашенко, и люди ждут, что эта помощь, возможно, возобновится. Да? И как бы сказать, что это не нужно белорусам, это нужно им. Ну і рэжым ўсё ж таки змяняе некаторыя, ну, робіць некаторыя крокі, сігналізуючы там, ну, канешне, трошки вышварэнскай манеры, як яны гэта звычайна робяць, але калі яны там адчыняюць в'езд зноў для грамадзянаў Еўрапейскага Саюзу на тэрыторыі Беларусі, там безвізавы, да. Ну, это так сігнал, падстава, да. І гэта з'яўляецца нармальнай падставай, у прынцыпе, для пачатку размовы казаць, вы там павялічваеце поток грамадзянаў, якія выязджаюць з нашай краіны, мы б хацелі как бы мець роўныя адносіны. У нас зараз крызіс дыпламатычных адносінаў, давайте глядзець, як мы можам гэта вырашыць. Але ёсць некаторыя нюансы, да, і ўсё, і как бы пачынаецца размова, і гэта можа весці да прадуктыўных там крокаў. Ну і ўрэшце там это і было, напрыклад, са Швейцарыяй. Да. Ну что ж, Андрей, тебе раскрыли наши гледачи все твои потаемные палітычныя мотывы, якімі ты вот скарыстаўся і навошта ты ввогуле заговорил на гэтую тему. Никто дым-силы и спрашивать не станет, просто к этому все и идет. И Егоров просто пытается на этом сыграть. Умно. Пишут один. Вот Егоров себя и раскрыл. Ему не так важны сами политические, как то, чтобы субъектность свою не потерять. Аплодисменты. Ну вот. Ну, з тым, што беларускія дэмакратычныя сілы знаходзяцца ў крызісе суб'ектнасці, ну, я б даўно казаў, мы казалі гэта падчас кампаніі, і ўрэшце на гэта трэба звярнуць увагу, таму што ўсё галоўнае адбываецца, ну, без нас, да? Без беларусаў, якія жадаюць пераменаў, якія рэпрэзентаваныя гэтымі дэмакратычнымі сіламі. І калі мы не справімся з гэтым уласным крызісам суб'ектнасці і не ўзмацнім ее, то і далей ўсё будзе адбывацца без нас, да? І тут, канешне, калі вы займаеце нейкую праактыўную пазіцыю грамадскага дзеяча, там чалавека, які займаецца грамадскай дзейнасцю не толькі там палітычнай, то, ну, як бы відавочна, як бы нам самім трэба клапаціцца пра падвышэнне свайго ўплыву, как бы нас саміх на тое, што адбываецца там вакол нас. Альбо, ну, как бы тады, калі мы гэтага не робім, ну, вот тады гэта і называецца перагарнуць старонку, закрыцца, нічога не рабіць і чакаць, пакуль вялікія дзядзі за нас усё вырашаць. Но подозревать политика в том, что он занимается вопросами собственной субъектности и пытается ее повысить, это довольно забавно. Да? Это как всех кандидатов в президенты обвинили в попытке захвата власти, ну, потому что они захотели стать кандидатами в президенты. Это очевидно, они сами сознались фактически. Ты что, президентом хочешь стать, раз в президентскую кампанию удельничаешь, да? Ну, кстати, да, это тут довольно дивно все это выглядает. Тым не менш, вось, Ольга, як вам падаецца звонку, дэмсілы у прынцыпе гатовыя памяняць свае падыходы, перабудавацца вот з гэтага непарушнага і прынцыповай пазіцыі альбо ўсіх, альбо нікога на вось больш такі падыход сучасны, назовем это так? Ну, мне сложно сказать. Все хотели красивой победы, потому что красивая победа – это красиво. Да? Мы заслужили ее, мы сделали много. Но если не получается красиво, можно попытаться эффективно. Потому что те люди, которые сидят, они заплатили цену гораздо большую, чем мы. Хотя мы тут пострадавших тоже куча. Да? Люди лишились многого, и эти 4 года были сложными. Вот. Мы, как ассоциация бывших политзаключенных, родственников политзаключенных, попытались донести вот этот запрос, да, что люди, попытайтесь нас услышать, да? Как бы это не предмет для спора даже. Просто услышьте этот запрос. Это как с Лукашенко и ковидом. Да? Вы отрицаете, что есть проблема. Возможно, вы не можете ее решить, я понимаю, но вы просто отрицаете, что есть проблема. А вот этого делать не надо. Мне показалось, что в этой части все-таки нас услышали. Ну, возможно, я, как обычно, оптимист. Андрей, як да палітыка пытання?
все ж таки 4 года стаялі на таких прынцыповых пазіцыях. Пераважная большасць, асобныя галасы былі за троху іншы падыход, той же самы Астапені, які за это адгроб, але і зараз вось праз 4 гады раз, і мы вот казалі одно, зараз кажам другое. Як, умоўна кажучы, на захадзе да такой змены пазіцыі паставяцца? Я думаю, з разуменнем. Яны, мне падаецца, зараз значна больш не разумеюць непрымірымасці пазіцыяў, калі ты 4 гады не можаш выйграць і ўсё роўна далдоніш адно і тое самае, то гэта выглядае трошкі нерацыянальна, і тады яны пачынаюць паглядаць на дэмакратычныя сілы як на трохі вар'ятаў, да, з якімі, канешне, пакуль што трэба мець справу, але хутчэй рэальныя рэчы трэба рабіць асобна, што мне падаецца і як бы адбываецца. То бок, калі кажаць пра міжнародную легітымнасць дэмакратычных сілаў, то калі мы не вяртаемся ў рэальнасць, як яно ёсць, не прызнаем праблемы, то з часам это будзе проста аб'ектыўная страта гэтай вагі, гэтай легітымнасці міжнароднай. Ну, будем спадзявацца, што сапраўды нешта зменіцца, новыя падыходы. Ну, самае галоўнае, каб гэтыя падыходы спрацавалі. Ну, у любым выпадку захад гатовы, што ён можа прапанаваць, вот на ваш погляд, наўзамен, апроч вяртання паслоў? Даволі шмат. Это могуць быць там транспарт, просто больш нармальнае там злучэнне з Беларусю, перасячэнне там тавараў на мяжы. Гэта банкаўскія паслугі, там банк-карэспандэнт, якога няма для Беларусі, і для там беларускі бізнес просто вымушаны працаваць з Расіяй, как бы не маючы мажлівасці там правядзення нармальных транзакцыяў там з захадам. Гэта магчыма там зняцце некаторых там незначных там санкцыяў, якія там дазваляюць там лепш функцыянаваць там беларускаму там бізнесу, там беларускаму грамадству. Я думаю, што это дастаткова шмат таго, што там можа быць скарыстанае тут. Да, как в случае с Украиной, да, есть те же активы, которые где-то заблокированы, но они не под санкциями. То есть это фактически решение страны, как было с Украиной. Активы Беларусьнефти действительно арест снят, но как бы люди вернулись домой. Часткова там гэта пытанне там гуманітарных праграмаў там для Беларусі, там якія рэалізоўваліся праз там міжнародныя і они продолжаются, кстати. А некаторыя як бы і працягваюцца. А ў некаторых выпадках там как бы ёсць нават там федэральныя там грошы там Германіі, якія там праз там партыйныя фонды левых там выкарыстоўваюцца там у Беларусі. Як бы гэта ўсё как бы ёсць, і гэта можа ўсё быць прапанавана там у якасці таго, пра што можна размаўляць, калі мы маем усю тую умову вызвалення палітычных вязняў. Все ж таки, ці не падаецца, што ў дадзенай сітуацыі как бы не ўсе вот гэтыя дэм-сілы умоўна, як там можа быть это не вельмі так прыгожа гучыць, пераканаць трэба, што трэба змяніць пазіцыю, а дастаткова адной Ціханаўскай вот да яе давесці эту пазіцыю, а наш рэпрэзентуе, яна ездзіць, яна сустракаецца, яе слухаюць найперш, прыслухоўваюцца. Я думаю, што калі мы усіх там усе дэмакратычныя сілы возьмем і памерам там как бы вагу, да, то у Ціханаўскай будзе там 80% хіба гэтай вагі на сённяшні час. Так, канешне, яе слова, яе пазіцыя будзе у сённяшняй сітуацыі вызначальнай. Пры гэтым стратэгічна, калі мы паглядзім на сітуацыю, як яна будзе ісці далей, то гэта сітуацыя будзе змяняцца. То есть тое, што сёння там згрупавана вакол Ціханаўскай разам з кабінетам і сённяшнім складам каардынацыйнай рады большасці, я маю на ўвазе, дзе спрабуецца выбудацца такая уютная вертыкалька, то ўсё гэта будзе губляць як бы сваю вагу разам з усім працэсам таго, што мы ўсе разам губляем вагу. І тады партнёры могуць шукаць як бы там спробы рабіць там надстаўку на іншыя сілы. Таму ў інтарэсах Ціханаўскай, я думаю, быць больш адэкватнай сітуацыі.
уютная вертыкалька. Давайте уже перейдем, может быть, до іншай тэмы. Мне все ж таки цікава ваше меркаванне. Ольга, вот як удзельніца канферэнцыі, як палітычны аглядальнік, расскажите мне, кай ласка. А я экономичный оглядальник. А что же, какая же экономика без политики? Для меня это было достаточно забавно, но в данном случае это объяснимо. Ну, я понимаю, почему невозможно классическое разделение ветвей власти, но забавно была попытка некоторых людей сесть сразу на все ветви власти. Для меня это несколько странно. Я не очень понимаю. Ну, я понимаю, почему, но мне кажется, что это выглядит не совсем адекватно ситуации. Ну, тут как раз больше Андрей, наверное. Ну, давайте, Андрей, раз уже оппозиция в оппозиции, то давайте уже. Вот ваше бачение этой ситуации. Ну, маё бачанне сітуацыі, што каардынацыйная рада дрэнна згубіла свае пазіцыі, ну, вось такой прадстаўнічага кантрольнага органу, які забяспечвае там гэты грамадзянскі кантроль, і дарэмна, ну, вось выйшла ў гэтую сітуацыю зліяння там лідарства, там дзе, ну, как бы лідарства каардынацыйнай рады, яно так ці інакш залежнае альбо ад Латушка, альбо ад Ціханаўскай, ну, і как бы ёсць такое там яднанне этой большасці там вакол традыцыйных тэзісаў, якія там прасоўваюцца. Зноў такі мы не бачым змены палітычнай праграмы, потому што тая дэкларацыя, якая прынята, яна як бы вельмі нагадвае ўсё тое, што там казалася ўсе гэтыя 4 гады. Вось, таму я как бы не лічу, што стварэнне, ну, вось такой вертыкалізаванай суперпрэзідэнцкай структуры ўнутры дэмакратычных сіл нясе нешта карыснае. Гэта абмяжоўвае прастору там для там узаемнай крытыкі, для прызнання іншых галасоў, для проста сітуацыі грамадзянскага контроля, і гэта, ну, падрывае асновы дэмакратычнай культуры. А дэмакратычная культура, мне падаецца, гэта ўсё ж такі вельмі важна і вядзе да больш, ну, правільных і эфектыўных рашэнняў. Увогуле, канцэнтрацыя поглядаў і нейкіх там сваіх дзеянняў на нават не столькі на 25-м годзе, колькі на электаральнай кампаніі, якая будзе праходзіць у Беларусі, арганізоўваць Лукашенко. Наколькі это правильно, на ваш погляд, для Дэмсілаў? Ну, вот мне кажется, что это неправильно, потому что фактически это держится полностью на предсказуемости Лукашенко. Да? Если Лукашенко делает любой неожиданный ход, допустим, не идет на выборы, и вся тактика и вся стратегия может оказаться никакой. Более того, стратегия и выбор стратегии бойкота или голосования против всех, ну, для меня очень странная. Ни та не ведет не то что к победе, к какому-то значительному результату при самом лучшем раскладе. В чем смысл, как мы хотим мобилизовать людей на то, чтобы не пойти на выборы или пойти голосовать против всех, чтобы проголосовало против всех 2%, и все сказали, ну вот, ваша поддержка 2%, хотя, возможно, кто-то случайно галку не туда поставил. Ну, мы все знаем, как Лукашенко проводит выборы, да? Мы все знаем, что доказать что-то этим путем будет невозможно. И как мобилизовать людей на это, я не очень понимаю. Якое будзе развіццё падзеяў? Судзячы па тым, што я нават уже не прыгадываю там Валерыя Кавалеўскага і Валерыя Сахашчыка, а што вот нават і Роза Турабекова сышла з каардынацыйнай рады. Вот гэта такая тэндэнцыя па расчараванні, ці ўсё ж такі ёсць нейкія пазітыўныя, ці, скажем так, аптымістычныя матывы ва ўсім гэтым, том, што вакол адбываецца? Ну, пакуль што я, на жаль, не бачу ось аптымістычных матываў. Ну, я бачу, што, ну, ось гэты блок, які сфармаваўся там вакол Ціханаўскай сённяшняга складу каардынацыйнай рады і там і кабінета, ён не прапануе там ніякай там рэальнай стратэгіі. Там нават абмеркавання і спосабу абмеркавання гэтай рэальнай стратэгіі там не прапанавана. І таму мне падаецца, гэта шлях да крызісу, і вось ён пачаўся раней, да, вось вот крызіс кабінету, вот ён как бы відавочны як структуры, тому што кабінет згубіў, ну, двух вельмі сур'ёзных фігураў, якія, ну, ніяк не замяшчаюцца тым, што туды прыйшлі вось гэты два новыя фігуры. Вадзім Кабанчук, как, конечно, там перспектыўны чалавек і чалавек са штаба палка Каліноўскага, але што ён будзе рабіць на гэтай пасадзе, мне складана сказаць, мы яго не бачылі ў гэтай ролі. Тое самае, ну,
Маргарыта Ворыхова там таксама это чалавек ну, цалкам не ясна, што яна будзе рабіць у кабінеце. Таму як бы это не раўназначная замена. Таму пры наяўнасці і стратэгічнага крызісу і вось кадравага такога крызісу я не думаю, што мы пабачым нейкія змены. Хаця ўсё бывае. Ольга, на развітанне просто на заканчэнне дакладней, що ж таки я так разумею, што і у ну прынамсі у былых палітвязняў не аднолькавы погляд на гэтае пытанне вот дамагацца вызвалення любым шляхам. Вот той же самы Кабанаў, ён по-іншаму зусім глядзіць на рэчы, ён не адзін такі. Що ж таки, калі мы кажу, я разумею, што адсюль цяжка казаць, але даходзяць нейкія що ж таки рэакцыя на тое, што адбываецца, якую там повестку прасоўваюць адтуль там з-за крату, ад сваякоў палітвязняў. Да, доходит. На самом деле есть очень большая разница между мужскими колониями и женской. В женской условия гораздо жестче. То, что некоторым мужчинам удалось получить не очень большой срок, отсидеть и выехать, это они большие молодцы, все правильно сделали, но условия в женской колонии гораздо хуже. И очень много сейчас сообщений оттуда, что да, есть большая надежда, что людей будут отпускать. Потому что даже те, кто всегда говорил, что мы против, сейчас оттуда сигнализируют, что я хочу умереть дома, сделайте все возможное, дайте мне умереть дома. И когда это пишет молодая девочка, которой там 30 нет, да, это ужасно. Она не мечтает о нормальной жизни, о победе, о новой Беларуси, она мечтает умереть дома. Потому что условия женской колонии оказались прям очень жесткими. Вот. А вот у чым вот в якіх нюансах большая жорсткасць? Я разумею, что как бы ну ввогуле как бы жанчына за кратамі гэта ну как бы не вельмі добра, асабліва там на фоне заяў я з женщинами не воюю. Да, ну мы рассказывали уже, да, и про клетки, и про ограничения по прокладкам тампонам, да, там не знаю, выходят многие женщины и говорят, что сейчас проблема, невозможно утилизировать трусы. Ну, вообще невозможно. Невозможно с ними ничего сделать. Они у тебя должны быть, а если их физически нет, их невозможно утилизировать. То есть ты их носишь с собой, чтобы... Ну, они у тебя должны быть, но их не должно быть. То есть ты одномоментно попадаешь вот в эти ловушки какие-то бюрократические, такие мелких придирок, где ты оказываешься в исключительно униженном и зависимом состоянии, тебе приходится какие-то строить целые схемы вокруг вот этих мелких бытовых гигиенических вещей. Ну, на самом деле, для меня мужчина, который воюет с женскими прокладками, трусами и другой вот этой, вот этими вещами, это просто какой-то, я не знаю, да, я не могу себе это представить, что нормальный мужчина это будет делать. Вот, но это делается. И люди действительно не получают адекватной медицинской помощи. На женщин давят детьми, лишением родительских прав, алиментами и так далее. Поэтому, конечно, настроение... Сейчас есть надежда. До этого было прям плохо, потому что надежды не было вообще. И я надеюсь, что все-таки часть этих людей сможет выйти. Лично я, вот все, с кем я сидела политически, все из них написали на помиловку. Ну, вот это моя личная выборка. Ну, просто потому, что давление было такое, что проще было написать, чтобы тебя там не дергали, не сажали в ШИЗО, не лишали передач, звонков. Ну, все-таки хочется контакт с близкими держать, и люди на это шли, чтобы все-таки возможность иметь позвонить. Это не то, что там ты написал на помиловку, приехал Лукашенко, и тебя, значит, спас, вывел и так далее. Это возможность просто выжить и получить какой-то минимум. Мы послушали, в каких условиях сидели российские политзаключенные. Ну, это несравнимо. Они продолжали писать, они интеллектуально сохранялись, они не занимались проблемами еды, трусов, прокладок и так далее. Это не было каким-то выживанием в физическом, в каком-то первобытном смысле этого слова. Дякую вялікія. Ну што ж, у нас тут у каментарах таксама вельмі розныя стаўленні і бачанне гэтай сітуацыі. Адныя пішуць пра тое, што да по хернатую легітымнасць галоўнае людзей ратаваць. Другія пішуць, што нікога Лукашенко не адпусціць і трэба ісці до конца. Ну, карацей кажучы, дыскусія ёсць. Я так разумею, што у дадзенай сітуацыі ўсё ж таки добра, што думкі прагучалі, і добра, што ну трэба ладзіць дыскусію, і толькі грамадская дыскусія можа прывесці да нейкіх зменаў.
Думаю, что так, конечно, такая дискуссия патрэбная. Да. Дзякуй вялікі. Вольга Лойка, Андрей Егоров былі ў нас у эфіры. Вельмі складанае пытанне, але я сапраўды думаю, што не трэба затыкаць рот, а трэба дыскутаваць і прыходзіць да нейкага агульнага кансэнсусу, асабліва з улікам таго, што калі відавочна, што за 4 годы абраная тактыка, стратэгія не спрацавала, ну, значит, трэба нешта мяняць. Дзякуй вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь.